В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, апостольский рук Маргаритка просить Божого благословения, опеки Найсвятейшей Панны Марии, Отца Фабіяна, так само здоров'я, усіх необходних ласк для ксяндза Кирила Бардонова з нагоди дня його народження. Перапросим Бога за наши грехи, каб мы могли с чистым сердцем сложить эту найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты подрыхтовал для тех, кто Тебе любит, великое духовное богатие. Наполни наше сердце горячей любовью до Тебе, каб мы во всім і больш за ўсё Тебе любили и отрымали обяцаную спадчину, якая больше за наши жаданні, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Суддів. У тыя дні прийшов анёл Пана і сеў пад дубам, які ў Офры, што належыць Йоасу з роду Абізара. Ягоны сын малаціў пшаніцу ў вінаградным давіле, хаваючыся ад мадыянінаў. І з'явіўся яму анёл Пана і сказаў: «Пан з табою, мужны воін». Гедеон сказаў яму: «Валадару мой, калі Пан з намі, то чаму нас напаткала ўсё гэта? Дзе ўсе тыя цуды ягоныя, пра якія распавядалі айцы нашыя, кажучы, што Пан вывеў нас з Егіпта? Цяпер пакінуў нас Пан і аддаў у рукі мадыянітаў». Тады Пан паглядзеў на яго і сказаў: «Ідзі і з гэтай сілаю сваёю вызвалі Ізраіль ад рук мадыянітаў. Ведаю, што я пасылаю цябе». Гедеон адказаў яму: «Пане, як я уратую Ізраіль? Мой род найбяднейшы ў пакаленні Манасеса, а я самы малодшы ў доме бацькі майго». І сказаў яму Пан: «Я буду з табою, і ты пераможаш мадыянітаў, як аднаго чалавека». А той адказаў яму: «Калі я знайшоў ласку ў вачах тваіх, дай мне знак, што гэта менавіта ты гаворыш са мною. Не адыходзь адсюль, пакуль я не вярнуся да цябе і не прынясу ахвяру сваю, і не пакладу перад табою». Ён адказаў: «Я застануся, пакуль ты не вернешся». Гедеон пайшоў і прыгатаваў казляня і праснакі з эфы мукі. Мяса паклаў у кошык, а поліўку наліў у гаршчок і прынёс яму пад дуб і ахвяраваў. Тады сказаў яму анёл Пана: «Вазьмі мяса з праснакамі і пакладзі на гэтую скалу, а зверху вылі поліўку». Калі ён зрабіў гэта, анёл Пана працягнуў канец жазла, што трымаў у руках, дакрануўся да мяса і праснакоў, і з'явіўся агонь са скалы, і паглынуў мяса і праснакі. Пасля анёл Пана знік з ягоных вачэй. Пераканаўшыся, што гэта быў анёл Пана, Гедеон сказаў: «Гора мне, Пане Божа, бо я ўбачыў анёла панскага тварам у твар». І сказаў яму Пан: «Спакой табе, не бойся, не памрэш». Тады Гедеон пабудаваў там ахвярнік Пану і назваў яго «Пан спакою». Гэта Слово Божае.
Pan obwieszczaje spokój swojemu narodu. Pan obwieszczaje spokój swojemu narodu. Posłuchaj już, to говорить Pan Bóg, i On spokój obwieszczaje narodu i swoim światom. Niechaj nie wертаються do szaleństwa. Pan obwieszczaje spokój swojemu narodu. Милосердность и верность сустренутся разом, справедливость и спокой поцелуются. Верность вырасте земли, а справедливость будет позирать с небеса. Пан обвящает спокой своему народу. Пан одорить нас счастьем, а земля наша даст свой плод. Справедливость пойде перед им и поставить на шлях кроки свои. Пан обвящает спокой своему народу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Jezus Chrystus, choć był bogaty, stał biednym dla was, kab wy wzbogacili się Jegonym ubóstwem. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Matwieja. Chwała. У той час Jezus сказав своїм учням: «Сапраўды кажу вам, цяжка багатаму вайсці ў валадарства нябеснае. І яшчэ кажу вам, лягчэй вярблюду прайсці праз ігольнае вушка, чым багатаму увайсці ў валадарства Божае». Пачуўшы гэта, вучні вельмі здзівіліся і сказалі: «Ды хто ж можа быць збаўлены?» Паглядзеўшы, Езус сказаў ім: «У людзей гэта немагчыма, а ў Бога ўсё магчыма». Тады Пётр сказаў яму ў адказ: «Вось мы пакінулі ўсё і пашлі за табою. Дык што мы атрымаем?» Езус сказаў ім: «Сапраўды кажу вам, што ў новым стварэнні, калі Сын чалавечы сядзе на троне славы сваёй, таксама і вы, якія пайшлі за мною, сядзеце на 12 тронах, каб судзіць 12 плямён Ізраіля. І кожны, хто дзеля майго імя пакінуў дамы, ці братоў, ці сясцёр, ці айцоў, ці маці, ці дзяцей, ці землі, здабудзе ў 100 разоў больш і атрымае ў спадчыну жыццё вечнае. І шмат першых стане апошнімі, і апошніх першымі». Гэта слова Пана. Просячы ў Бога новых дароў, мы павінны перш за ўсё падзякаваць Яму за атрыманыя ласкі, таму ў духу ўдзячнасці ўзнясём да Яго нашыя просьбы. Дзякуючы Богу за тое, што Ён учыніў нас дзецьмі свайго касцёла, молімся за ўсіх вернікаў, каб яны няспынна ўзрасталі ў Божай ласцы. Цябе просім. Дзякуючы Богу за нашых біскупаў, праз якіх Ён вядзе нас да збаўлення, молімся аб патрэбнай для іх ласцы і духоўнай дапамозе. Цябе просім. Дзякуючы за ўсе навяртанні, якія чыніць Пан Бог у людскіх сэрцах, молімся за тых, хто не захацеў або не здолеў яшчэ адкрыць сваё сэрцы на гэтую Божую ласку. Цябе просім.
Дзякуючы за магчымасць адпачынку, просім Пана Бога, каб навучыў нас мудра выкарыстоўваць гэты час для аднаўлення нашых духоўных і фізічных сіл. Цябе просім. Дзякуючы Богу за ласку святарства для ксяндза Кірыла, молімся і просім пра заступніцтва Найсвяцейшай Багародзіцы, яйца нашага Фабіяна, святла Духа Святого для яго з нагоды дня нараджэння. Цябе просім. Нехай Бог дасць вечны супакой для Марыі і Юзефа Варывоцкіх. Цябе просім. Дзякуючы Богу за ўсе намаганні, якія сёння вядуцца ў свеце, просім святла Духа для тых людзей, ад каго залежыць спынення войнаў. Цябе просім. Нехай Бог усемагутны адарыць сілаю, моцаю і заступніцтвам сваім людзей несправядліва пакрыўджаных, асуджаных, хворых і церпячых, асабліва церпячых на анкалагічныя захворванні. Цябе просім. Дзякуем Богу за ласку ахвярадаўцаў для нашай парафіі, ўсіх нашых спраў, у нашым касцёле, у нашай парафіі. Молімся для іх патрэбныя ласкі, асабліва ласку збаўлення для кожнага. Просім для іх благаславлення ў іх працы. Цябе просім. Дзякуючы Богу за ласкі, якія мы атрымліваем праз удзел у святой імшы, просім, каб мы былі сапраўднымі сведкамі Божай дабрыні ў свеце. Цябе просім. Бо, добры Божа, немагчыма выказаць словамі нашу ўдзячнасць за Тваю любоў і дабрыню. Дазволь нам праз усю вечнасць праслаўляць Цябе, праз Хрыста, Пана нашага. Сядайце. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Прымі, ласкавы Ойча, гэтыя дары, у якіх адбываецца цудоўная перамена, каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, маглі прыняць Цябе самого ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Пан з вами. У гору серцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з удзячнай любоўю слаўляем ягоную смерць, жывою верай вызнаем яго з мёртвых, паўстане з моцнай надзеі чакаем яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі, з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы.
Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Образ Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае васкрасенне ў неба ўшэсці, чакаючы ад другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы мацаваць у веры, любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твае дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, усемагутны ў єднасці Духа Святога, уся пашана і хвалага праз усе вякі і вечныя. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навучаныя, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши,
яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от греху, и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Мо Твоем. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Это поєднання тела и крови Пана нашего Иисуса Христа, нехай да поможе нам, приймаючим Його, досягнуть життя вічного. Баранку Божим. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленный, покликанный на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Тело Христа нехай заховає меня на життя вечное. Аминь. У Пана милосердность, у Его щедрое откуплением.
Молимся, добрый Боже, Ты праса гэты сакрамент, давному делу житті Твоего Сына, покорно Тебе просим, да поможи, каб мы верно наследовали Его на землі и могли удельничать в Его небесной славе, який живе и владарить на веки вечные. Амен. Святый Архангеле Михаиле, вера. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Фабияне на